Што за перамір'е чакае польскую палітыку падчас калядаў? Каго з польскіх палітыкаў полькі і палякі запрасілі б да вігілійнага стала? І якія ўвогуле б калядныя традыцыі звязаныя з палітыкай? Гэта новы святочны выпуск падкаста зроблена ў Польшы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». З промакодам «Зроблена» вы атрымаеце зніжку 15% на першы месяц вучобы, а таксама бясплатны апгрэйд пакета навучання. Да сустрэчы ў школе. Сыркі панцэрак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Вітанне, сябры. Сёння 24 снежня. Гэта значыць, што гэта вігілія святаў Божага нараджэння. Таму мы з Максімам са свайго боку хацелі б павіншаваць усіх вас, ну і перадусім, канешне ж, каталіцкіх і пратэстанцкіх вернікаў сярод нашых глядачоў і глядачак. І на гэтыя каляды мы з Максам хочам пажадаць вам і вашым сем'ям супакою, здароўя і проста ўсяго найлепшага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Кірыл, давай распавядзем, што для палякаў увогуле азначае гэтае свята, бо з таго, што я ўжо разумею тут, пажыўшы 5 гадоў, гэта не тое самае, што Раство ў Беларусі. Думаю, што многія нашы гледачы і глядачкі, таксама як і я некалі, усе яшчэ прывязаныя да святкавання перадусім Новага года. Вось і ў нас Новы год з'яўляецца вось гэтым самым найважнейшым у годзе сямейным святам. Так склалася гістарычна праз тое, што злыя камунякі так забаранілі святкаванне каляды ў свой час, і з часам, там ужо пачынаючы з 30-х гадоў, гэтае свята перанеслася, скажам так, на Новы год. І з ім перанесліся таксама і традыцыі святочныя. Вось таму нашы навагоднія сталы, яны вельмі падобныя на тыя, якія калісьці былі менавіта каляднымі. У Польшчы традыцыйна свята Божага нараджэння гэта вось менавіта тое самае найважнейшае сямейнае свята. Калі палякі з'язджаюцца часам проста з розных канцоў краіны, сустракаюцца некалькімі пакаленнямі, пачынаючы там дзядоў, прадзедаў, вось па ўнукаў, праводзяць гэтыя пару-тройку дзён разам. Дарэчы, вось у гэтым годзе упершыню увогуле у Польшчы будзе не 2 выходныя дні, а цэлых 3. Вось, таму я перадаю вітаначкі ўсім тым нашым гледачам, якія пра гэта не ведалі, і сёння, 24 снежня, зразумелі, што ўсе крамы ўжо зачыненыя. Я вам вельмі спачуваю. Вось. Але так, у гэтым годзе гэта будзе ажно цэлых 3 дні. Так, традыцыйна гэта вось проста сямейнае свята, пры гэтым, канешне ж, для вялікай масы людзей гэта яшчэ і перадусім свята рэлігійнае. Так, бо Польшча гэта ўсё ж такі каталіцкая краіна, адсоткавая колькасць людзей, якія практыкуюць фактычна рэлігійныя абрады, так, вось яна даволі вялікая, гэта як мінімум 3-4% насельніцтва. Вось, але нават для тых, хто у Бога не верыць, у касцёл не ходзіць, гэта ўсё ж такі свята вельмі важнае. Дарэчы, я вось сам па сабе магу сказаць, што вось прыкладна з тых 20 гадоў, якія жыву ўжо ў Польшчы, першую палову я ўсё яшчэ быў прывязаны да святкавання Новага года. Вось, і асабліва не адчуваў вось гэтай магіі швёнт, як кажуць. Але вось прыкладна у сярэдзіне, то бок 10 гадоў таму, гэта пачало вельмі крута змяняцца, і ў дадзены момант у мяне падыход ўжо такі тыпова вось еўрапейскі, скажам так. Так, то бок Божае нараджэнне, каляды, гэта вось галоўны момант, а на Новы год ужо так, скажам так, паглядзець тэлебачанне, выпіць шампанскае. Ну, я зараз у такім пераходным перыядзе, я б сказаў. Для мяне і тое важнае, але я тут 5 гадоў. Слухай, вось пра момант, што ўсе з'язджаюцца сем'і, мы яшчэ пагаворым, бо там ёсць цікавы палітычны кантэкст. Ой, дакладна, мы ж падкаст пра польскую палітыку, так таму без палітыкі сёння таксама не абыдзецца. Апошні момант, які я хацеў удакладніць, а я ж правільна разумею, што у Польшчы даволі унікальнае Раство Божае нараджэння, бо святкуюць 2 дні, і 24 і 25. Я б нават не так сказаў, бо увогуле, напрыклад, для хрысціян яшчэ больш заходніх, вось у заходняй Еўропе ўсё ж такі галоўным днём з'яўляецца 25 снежня, то бок першы дзень Божага нараджэння. Вось, напрыклад, тыя ж самыя англічане сустракаюцца на так званае святочнае сняданне ці святочны абед. І пры гэтым яны ўвогуле не святкуюць вігілія. А у палякаў
так вось склалася традыцыйна, што вігілія самая галоўная. Ось, і ў гэты дзень, ўжо пачынаючы самай раніцы, людзі, канешне, што лепяць пірогі, робяць бігас, дзе хто любіць. Ну, канешне ж, рыбы. Гэта здаецца, галоўнае, карп. Так? Ну, у маім выпадку гэта будзе дорж. Ось, прыкладна, каля 14-15 гадзіны, калі, канешне, у ўсіх выходны дзень, ось, і ўсе могуць сабрацца разам, то людзі ўжо сядаюць за сталом. Увогуле традыцыйна усе павінны чакаць першую зорку на небе. Ось, ну, карсей, калі зробіцца цёмна, тады можна сядаць. І ось прыкладна ад 15 гадзіны пачынаецца такое вігілійнае застолле. Ну, то бок, реально есть такое, што ў Польшчы вось два важныя дні, і нават 24 больш важна. Я б сказаў, што менавіта вігілія для палякаў гэта галоўны дзень. Так. Окей. То бок, калі беларусы выйгралі ў латарэю, проста святкуюць два раства, палякі адно, але 2 дні. У гэтым будзе нават 3. Ось, бо 24, 25 і 26. Так. Некі увогуле лайфхак. Окей, Просто. давай пераходзіць да палітыкі тады. Вось, я ўжо сказаў у анонсе, што адбываецца нейкае перамір'е. Што гэта азначае? Гэта можа нават выглядаць крыху дзіўна для людзей, якія сочаць за польскай палітыкай, дзякуючы нашаму падкасту, канешне ж. Ось, але яшчэ не так доўга жывуць у Польшчы, бо у Раство, у каляды аб'яўляецца святочнае перамір'е. Канешне ж, не пісанае. Вось. Але такая традыцыя. Вось, прыкладна пачынаючы там за дзень-два да непасрэдна самой вігіліі, неяк сціхаюць цудоўным чынам. Вось. Гэта проста нейкі цуд езусовы. Вось. Сціхаюць усе споры, усе такія у такім паяднаўчым тоне, вось, хаваюць зброю і парачку дзён усціскаюцца, усміхаюцца адно да аднаго палітыкі. Ось, нават у тэлебачанні, седзячы ў адной студыі, дзе даслоўна тыдзень перад гэтым яны маглі плявацца адно на аднаго. Так, цягнецца гэта прыкладна 2-3 дні даслоўна. Ось, і праз пару дзён усё вяртаецца на кругі свая. Ось, пачынаецца тая самая польска-польская вайна, ось, якая з'яўляецца, як мы ведаем, найдаўжэйшым збройным канфліктам у гісторыі чалавецтва. Слухай, а ці разумееш ты, ну вось, як гэта буквально адбываецца? То бок, ёсць проста нейкае непісанае правіла, што ўсе такі, так, вось у гэтыя дні мы нічога не пішам дрэннага. Вельмі проста. Ці, умоўна кажучы, Туск і Качынскі такія, так, усё, стоп. Ніхто нічога не піша. Усё вельмі проста. Магія свят. Ага. Магія калядаў. Так, вось у паветры завісае вось нейкі такі магічны пыл, вось, які вельмі добра дзейнічае на польскіх палітыкаў. Але пры гэтым усе выступаюцца з варотамі. Вось распавядзі пра гэтую традыцыю, бо, окей, вось мы, беларусы, ведаем, што на Новы год кіраўнікі дзяржавы звяртаюцца да краіны, а ў Раство як гэта адбываецца? Ну, на каляды традыцыйна, ну, перадусім, і што галоўнае, гэта зварот прэзідэнта. Пры гэтым зварот нават не проста самога прэзідэнта, а звычайна прэзідэнцкай пары, разам з першай дамай. Ось, дарэчы, у гэтым годзе так мы будзем першы раз, ось вы 24 снежня, дарэчы, сябры, мы крыху раней запісваем, мы яшчэ не ведаем, што там будзе, ось, але вы ўжо зможаце паглядзець, як будзе выглядаць першы калядны зварот прэзідэнта Карля Наўроцкага. І яго жонкі Марты І Наўроцкай. ягонай жонкі, канешне ж, Марты Наўроцкай. Ну, звычайна гэта здымаецца ў прэзідэнцкім палацы з ялінкай на фоне, усё прыгожа. Таксама крыху палітычна, вось, без палітыкі там не абыходзіцца, але таксама ў такім вось паяднаўчым тоне, што мы ўсе палякі, ёсць такая песенка, дарэчы, вельмі старая і папулярная, «Wszyscy Polacy to jedna rodzina». Ось, усе палякі гэта адна вялікая сям'я. Ось, ну, канешне ж, мы ўсе ведаем, як гэта адбываецца ў рэчаіснасці. Так, але вось менавіта ў такім ключы выступае спадар прэзідэнт. Ось, і, дарэчы, усе папереднія прэзідэнты таксама захоўвалі гэту традыцыю. Складаюць зычэнні, так, жаданні польскаму народу з аказіі калядаў, ну і жадаюць усяго найлепшага, супакою, міру. Свенты спокой. Свенты спокой, так. Окей, але выступаеш не толькі прэзідэнт. Тыя, хто глядзяць наш падкаст сумленна, ведаюць, што ёсць некалькі асобаў у польскай дзяржаве, якія маюць права выступаць з тэлезваротамі. Гэта ім гарантуе закон польскі. Гэта, канешне ж, прэзідэнт, прэм'ер,
маршалы Сейму і Сенату, і ёсць яшчэ адна асоба, якая не палітычная. Гэта прымас польскі. Галоўны епіскап, так, біскуп. Прымасам польскі традыцыйна з'яўляецца біскуп горада Гнезна. Ось. І таксама я ўпэўнены, што вось 24 снежня ўвечары, верагодна пасля вячэрнага выдання навінаў у ТФУП будзе зварот біскупа Гнезна. Але ёсць асоба, ад якой, можа, і не дачакаемся. Што там па Уладзіміру Чажастаму? Вось так, дарэчы, сябры, мы ж ведаем, што ўжо больш за месяц, крыху больш за месяц мы жывем з новым маршалам Сейму. Гэта лідар левых Владзімір Чажасты, як яго часам называюць чырвоны маршал, ось, бо ён усё ж такі былы камуніст, то бок ён некалі быў членам польскай камуністычнай партыі, то бок ПЗПР. Вось, дарэчы, гэта першы за больш за 25 гадоў камуністычны... Ну, давай так, все ж таки былы. Былы камуністычны, так. З камуністычным налётам. А ты ўжо бачу, нейкія сцягі канфедэрацыі у нас на фоне з'яўляюцца. Вы ж памятаеце, так, што ў дзень выбару маршала Чажастага на гэтую пасаду Палац культуры і навукі ў Варшаве быў падсветленым чырвоным колерам, і з гэтай нагоды адбыўся нядрэнна такі халіварчык у соцсетках, але высветлілася, што прычына была нашмат больш празаічнай, і гаворка ішла пра тое, каб звярнуць увагу на гвалт у стасунку да дзяцей. Мне самому вельмі цікава, дарэчы, ці скарыстаецца гаспадар маршал сваім правам, ось, ці выступіць ён са зваротам. Але, што цікава, даслоўна, вось, учора, дарэчы, ось, калі мы здымаем, то гэта было учора. У Сейме адбылася сустрэча, ось, пра якую мы, што, дарэчы, зараз паразмаўляем, і Владзімір Чажасты там выступіў, і, скажем так, нічога камуністычнага я ў ягоных словах абсалютна не пачуў. Усё было вельмі цёпла, душэўна, вось, і нават з намёкамі на нейкую там рэлігійнасць. Такі ты, конечно, скрыты канфедэрат, я так скажу. Ну, конечно, нічога там не будзе, но ён же былых камуністаў не бывае. Апошняя па тэме зваротаў, вось, з аднаго боку ты кажаш, можа сказаць пра перамір'е, звароты будуць ад усіх галоўных палітычных асобаў. Але слухай, ну мне не верыцца, што яны не будуць чапляць адзін аднаго. Як гэта адбывалася ў мінулыя гады? У мінулыя гады трэба памятаць, што была эпоха права і справядлівасці, дзе, скажем так, ну, яны ўсе былі з адной пясочніцы. Але ў мінулым годзе ўжо не. У мінулым годзе ўжо не. Таму я упэўнены абсалютна, што прынамсі нейкія такія, вось, як кажуць па-польску, ушчыплівосці, вось, так убіць шпільку убіць пад сталом, вось, гэта дакладна недзе там будзе. Вось, тым больш, што канфлікт паміж галоўнымі асобамі ў дзяржаве, то прэзідэнтам і прэм'ерам, ён робіцца ўсё больш гарачым, і, дарэчы, тут кароткі спойлер, глядзіце нас праз тыдзень, і праз 2 тыдні дакладна мы там будзем больш падрабязна пра гэта ўсё размаўляць. Ось. А таму я абсалютна перакананы, што мы можам пачуць, і хутчэй за ўсё пачуем, магчыма, не такія адкрытыя адразу словы, ось, але калі мы ж усе ведаем, што трэба чытаць паміж радкамі, ось, таму нешта там такое дакладна будзе. А як было ў мінулым годзе? Таксама вось быў Туск, казаў парачку там словаў пра Анджэя Дуду, ось, гэта не быў адкрыты канфлікт, але такія намёкі, ось, што вось там вось сядзіць вось ён, і ён нам там перашкаджае, вось, зрабіць Poland Great Again, так, вось, таму ў гэтым годзе, я думаю, будзе нешта ў гэтым родзе таксама. Ты ўжо сказаў пра сустрэчу, і давай на пачатку увядзем у кантэкст. Ёсць традыцыя дзяліцца аплаткай. Што гэта ўвогуле такое для тых, хто не ведае? Гэта такі кавалачак цеста, ось, прэснага, ось, плоскі, такі... Такая пластынка, я б сказаў. Такая пластыначка, ось, я не ведаю, як гэта інакш апісаць. Смак, як у рыжовай вафлі, ось, то бок такі ніякі. Ось, але гэта, скажем так, ну, у хрысціянскай традыцыі гэта сімвал Божага цела, здаецца, так, ось, бо, прабачце, я атэіст. Але я разбіраюся крыху ў
гэтых рэчах. Вось. І так, традыцыйна палякі дзеляцца ў вігілію вось гэтым опадкам паміж сабой. Сустрэчы вігіліны, яны ж адбываюцца не толькі ў палітыцы. Я думаю, што многія нашы гледачы і глядачкі таксама сутыкаліся з гэтым у сваёй працы, напрыклад, так, дзе ёсць вігілія фірмовая, напрыклад, вось, якія адбываюцца звычайна там некалькі дзён ці там тыдзень перад калядамі. Учора, дарэчы, вось адбылася гэтая сустрэча ў Сейме, то бок спатканне опадковае. Так, пры гэтым я з цікавасцю глядзеў, як гэта будзе выглядаць, хто будзе прысутны, каго не будзе. Канечне, я там не змог адсачыць усіх 460 дэпутатаў і дэпутатак. Вось, але сустрэча была тлумная, так, то бок было шмат людзей. Распачаў гэтую сустрэчу маршал Сейму Владзімір Чажасты разам з маршалкай сенату Маўгжатай Кідавай-Бонскай. Вось, і там, так, Чажасты выступіў з кароткай прамовай, дзе падзякаваў усім, абсалютна ўсім, без выключэння, вось, дэпутатам і дэпутаткам, пажадаў ім усяго найлепшага, і рэлігійны кантэкст таксама падкрэсліў. То бок усё вось менавіта ў гэтым традыцыйным русле, не перагібаючы ні ў адзін бок, то бок вось тое самае перамір'е. Вось усе мы тут адна вялікая сям'я, вось працуем дзеля светлай будучыні гэтай краіны. Канечне, праз 2 дні яны пра гэта ўсё забудуць. І, дарэчы, цікавостка, так, гэтае шоу, увогуле гэтае мерапрыемства абсалютна скраў дырыжор, бо там быў вайсковы аркестр, ось, які даваў ось гэты музычны фон, так, для таго, што адбывалася, і ён зладзіў проста неверагоднае шоу. Вось, я думаю, таксама мы тут можам дадаць каротенькі відосік для вас. Ты уже сказаў, што такія спатканні ападковыя адбываюцца і там на працы, дзесьці яшчэ ў калектывах. І адно такое адбылося ў партыі «Права і справядлівасць». І там быў нейкі скандал, нават можна сказаць. Вось распавядай крыху кантэксту. Так, тут мы... Ну, але так, святочна. Тут мы закінем вельмі добры спойлер на тое, аб чым мы будзем размаўляць у наступных 2 выпусках, таму абавязкова стаўце сабе калакольчык, вось гэты званочак, які там на ютубе клікніце, каб атрымаць паведамленне, што выйшаў новы выпуск. Дык вось, за некалькі дзён да вігіліі адбылася партыйная вігілія ў сядзібе «Права і справядлівасці» на вуліцы Навагродскай ў Варшаве. Тут таксама крыху заспойлерю, бо у «Права і справядлівасці» велізарнейшыя праблемы, але падрабязнасці вы даведаецеся праз тыдзень ці 2. Бо зараз святы, пра праблемы не размаўляем. Так, лідар партыі Яраслаў Качынскі падкрэсліваў шматкротна, што у «Праве і справядлівасці» ёсць толькі адна партыйная вігілія. Пасля чаго высветлілася, вось, што адбылося афтарпаці. Афтарпаці ў маці, то бок у Матэуша Маравецкага. Вось, ён запрасіў да сябе сваіх прыхільнікаў з шэрагу членаў «Права і справядлівасці». Вось, і яны нават дадавалі, вось мы пакажам тут вам фотачкі, селфікі, вось, як яны там файна бавіліся разам. Вось, і усе каментатары палітычныя ў Польшчы падкрэслілі адразу, што гэта лічэнне шабляў. То бок рыхтуецца нешта. Ці прынамсі Матэуш Маравецкі намякае, што ён можа нешта зрабіць. Але падрабязнасці будуць крыху пазней. Укінуў, каб было больш падрабязнасці ўсё ж такі перад наступнымі. Што кажа, што ён можа сваю партыю создаць? Ну вось навошта ты адкрываеш карты? Так, сябры ходзяць вялікія, проста велізарнейшыя чуткі пра тое, што нешта можа быць. Вось, Матэуш Маравецкі неверагодна абражаны, яго ненавідзіць вялікая колькасць іншых палітыкаў «Права і справядлівасці». Вось, і карацей, канфлікт паміж імі расце і нагнятаецца ўвесь час. І вось апошні спойлер на гэтую тэму. Ніколі цягам апошніх 20 гадоў Яраслаў Качынскі не меў настолькі вялікай праблемы. Глядзіце нас праз тыдзень і праз 2 тыдні таксама. Сертыфікат у школу польскі на так – выдатны падарунак на зімовыя святы. А промакод «Зроблена» дае магчымасць бясплатна праапгрэдзіць пакет навучання. Сыркі пан-сэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак.
Яшчэ одна такая святочная, але і полуканфліктная нейкая сітуацыя, што перад прэзідэнцкім палацам паставілі нешта тыпу батлейкі, наколькі я гэта разумею. Так, вось на мою думку таксама гэта па-беларуску называецца батлейка, так, то бок вось гэта такая выстаўка, так, дзе дзіцёнтко Езус, Марыя, Йосеф, вось, але вось мы з Максімом до канца не ўпэўнены, як гэта дакладна называецца, таму, калі ласка, напішыце ў каментарах, бо па-польску гэта ёсць два выразы, якія акрэсліваюць. Першы гэта шопка, вось, божанарадзянёва, а другі гэта стаенка, вось, ад слова стайня, так, бо людзі, якія чыталі Біблію, ведаюць, што Ісус нарадзіўся ў стайні, так. Окей. І што там за сітуацыя? Палякі заўсёды дзеляцца на дзве паловы. Вось, як мы ведаем вось з гэтага знакамітага мема. Палове палякаў гэта вельмі спадабалася, а другая палова не асабліва ацаніла гэты крок канцылярыі прэзідэнта, бо там, скажем так, быў і песак, сабака сядзеў перад гэтай стаенкай, які быў без ланцуга, а даслоўна некалькі дзён да гэтага Кароль Навроцкі завітаваў так званы закон ланцуговы, так, які забараняў бы трымаць сабакаў на ланцугах. Таксама яшчэ вялікую дыскусію, прынамсі ў Твітары дакладна, выклікала тое, што у вось гэтай стаенцы, то бок у гэтым невялічкім памяшканні, якое сімвалізуе сабой месца, дзе нарадзіўся Ісус Христос, павесілі герб унутры. Пры гэтым палова людзей не змагла адрозніць, што гэта за герб, бо ён вельмі нагадваў, вось мы тут таксама пакажам фотаздымак, ён вельмі нагадваў герб Польшчы, ось, але ён быў нейкі такі, ну, не зусім. Вось, быццам герб Польшчы нарысавала штучная інтэлігенцыя. Ось. Памыліўшыся з контурамі, колькасцю пальцаў, пер'яў і так далей. Не, але высветлілася вельмі хутка, што ўсю гэтую інсталяцыю для прэзідэнцкага палаца падаравалі людзі з, калі не памыляюся, з Падхаля, з Закопанега. Вось, і гэты герб малапольскага воеводства Польшчы проста. Вось, таму ўсё даволі празаічна. Але халіварчык у інтэрнэце быў, вось, традыцыйна, скажем, пакуль яшчэ да вігіліі ёсць час, можна сварыцца. Вось, а пасля будзем абдымацца ўсё. Пераходзім, падаецца, да самай галоўнай палітычнай падзеі, вось, вігіліі, Божага нарадзення. Гэта, канешне, застолле. Вось, то, што я ведаю з таго, што мне распавядалі самі палякі ці полькі, што гэта заўсёды вялікая, ну, не ведаю, слухай, якое слово падаць, карацей, усе сядзяць і сварацца пра палітыку. Вось, як ведаеш, на гэтых мемах, дзе, тыпу, пойдзем познаёмся з маімі там бацькамі, і толькі ні слова пра палітыку, і калі там сабачкі зажимаюць проста твар. Вось, то бок, як гэта насапраўды адбываецца? Што мы пра гэта ведаем? Не, ну, традыцыйна ўсё пачынаецца ўсё мірна. Вось, то бок, на стале ляжыць сена, на сене ляжыць аплатак, вось, баршчык, рыбка, аліўе польскія, то бок, саватка яжынова, так, адпаведнік. Вось, і ўсё пачынаецца ціха, мірна і шляхетна. Вось, і, ў прынцыпе, на вігілію не прынята піць неяк там асабліва. Ну, там ёсць час, калі можна ўжо пачынаць, а спачатку нельга. Не прынята піць шмат. Вось, так, таму там... Конечно, у розных сем'ях па-рознаму гэта вядома, ось, але прынамсі так у маім асяроддзі, у асяроддзі маіх знаёмых, традыцыйна там магчыма нейкае віно проста ось і так далей. Ну і карацей, пасля парачкі кілішкаў, ну, канешне ж, у людзей пачынаецца ўжо развязвацца язык. Пара гадзін за столом ужо правялі, ну і можна ўжо пераходзіць да важнейшых справаў. Ось, ну і, канешне, сярод галоўных тэматаў пры вігілійным столе заўсёды з'яўляецца палітыка. Ось, дарэчы, я памятаю пытанне, якое рабілася, здаецца, у мінулым годзе, ось, дзе паказалі, што да 50% палякаў прызнаюцца, што абмяркоўваюць палітыку пры вігілійным столе. Пры гэтым гэта ж проста найлепшая нагода, бо збіраюцца звычайна некалькі пакаленняў людзей. Ось, і тут можаце сабе уявіць. Сядзіць дзед, ось, галава роду, так, ось, якому там гадоў ужо прылічна, там, так, 70-80 гадоў, і ён галасуе на права і справядлівасць.
Вось напрыклад ягоны там сын ці дачка там гадоў 40-50, скажем так, і яны галасуюць напрыклад на грамадзянскую кааліцыю. Ось іхнія дзеці, то бок унукі дзядоў, так ось хлопец з дзяўчынай, дзяўчына, якая галасуе на партыю разам ці на новых левых, так і побач сядзіць хлопец, які ну канешне за каго ён можа галасаваць, Славамір Мэнсон. Ну і вось уявіце сабе ось гэтую просто выбуховую сумесь, якая там назравае. Ось і дастаткова просто закінуць нейкі просто нават часам вельмі невінную тэму, каб усё выбухнула. Вось дарэчы, тут мы ось дададзім відэа, дзе мем створаны на падставе рэальнай гуказапіси. Вось нехта запісаў просто дыктафонам у тэлефоне, што там людзі абмяркоўваюць. Nie miała większości w Sejmie, to siedziała cicho i piciorny robiły co chciały. Teraz Platforma ma większość w Sejmie. Platforma nie ma większości w Sejmie. Koalicja ma. A teraz ci powiem, się znajdzie... Przepraszam bardzo. У выніку вельмі часта у вельмі вялікай колькасці сямей вігілія перарастае у спор, спрэчку на некалькі гадзін. Звычайна, канешне, без мардабояў і гэтых розных рэчаў, вось, але так, абмеркаванне звычайна вельмі гарачае і актыўнае. Я быў на вігіліях у сваіх там розных сяброў знаёмых, яшчэ толькі калі прыехаў у Польшчу, я памятаю, першая мая вігілія ў жыцці, гэта быў 2007 год. Ось я быў у сваіх знаёмых пад самой мяжой з Нямецчынай, каля Шчэціна ёсць такі востраў, выспа Волін, там я правёў тады свята, я таксама глядзеў, бо споры былі палітычныя. Я на той момант яшчэ не асабліва нешта разумеў наконт польскай палітыкі, насамрэч быў у Польшчы толькі год. Вось, але так я пацвярджаю, яно вось прыкладна так і выглядае паўсюль. Окей. І ці ёсць такое, бо я чуў гэта ад кагосьці таксама з палякаў, хто мне распавядаў, што палітыкі адмыслова вось перад вігіліяй укідваюць нейкія тэмы, робяць нейкія гучныя заявы, каб менавіта гэта абмяркоўвалі. І быццам бы яны ў гэтым спаборнічаюць. Быццам бы яны ў гэтым спаборнічаюць, хто закіне больш моцна тэйк, каб там за вігілійным сталом можна было абмеркаваць. Ёсць такое. Добры палітэхнолог ведае, што вось гэтая магчымасць, вось гэтая аказія, так, вось, што людзі дакладна будуць абмяркоўваць усё, і ў них будзе некалькі гадзін, каб перасварыцца, абмеркаваць, зноў памірыцца. Памірыцца, так вось ізноўку таксама, ось, то так, фактычна, палітыкі вельмі часта гэтым карыстаюцца. Часам нават законы прымаюцца, ось, так, каб вось, ведаеш, перад вігіліяй, каб прыкрыць нешта, напрыклад, гэтым законам, ці наадварот. Добрым прыкладам з'яўляецца той, як быў прыняты ў 21 годзе, 20-го, здаецца мне, снежня, то бок некалькі дзён перад Божым нараджэннем, Лекс ТФУН, то бок той закон, па якім Права і справядлівасць хацела фактычна нацыяналізаваць ТФУН. Яны ведалі, што гэтая тэма будзе выбуховая і будзе вельмі гарачая. А ў той момант у Польшчы вельмі моцна пачынала раскручвацца інфляцыя. Ось, якая ўжо на той момант склала там, здаецца, больш за 10%, так, ось, а ў 22-м годзе вырасла яшчэ больш, там быў такі выбух ужо сапраўдны. Ось, і палякі, я сам па сабе памятаю, што вось у 21-м годзе, напрыканцы года, вельмі моцна адчулася па кішэні, што, ой, выдаткі павялічыліся і пачалі павялічвацца, і пры гэтым так, як лавіна, скажем так. Ось, і такім чынам вось хацелі дакладна прыкрыць, каб замест цэнаў масла традыцыйнае ў Польшчы мярка багацця, вось колькі каштуе масла. Ось, каб замест цэнаў масла людзі абмяркоўвалі, вось, напрыклад, вось такі законапраект. Як думаеш, што будуць укідваць у гэтым годзе? Вельмі цяжка сказаць, насамрэч, бо я не здзіўлюся, калі нешта звязанае з мігрантамі можа выплаць. Ось, і не абавязкова нешта негатыўнае, вось паглядзім. У апошнімі днямі гэтая тэма, скажем так, я там увесь час недзе там ёсць у паветры, так, вось, але, дарэчы, вось перад запісам казаў Максу, так, што у мяне такое адчуванне, што апошнія пару месяцаў так крыху пачало супакойвацца, вось, і гэта, дарэчы, радуе, прынамсі, вось, нейкая аддушына напрыканцы года. Апошняя важнейшая, можа, найважнейшая тэма. Каго полькі і палякі з польскіх палітыкаў, зразумела, хочуць запрасіць на свой вігілійны стол? Адразу проста патлумачу ўвогуле, што традыцыйна на польскай вігіліі, калі ўсе сядзяць за сталом, то заставляюць адну талерку пустой.
Вось гэта талеж для забланканего госця, так, то бок вось калі нехта, напрыклад, просто вось яму недзе там няма куды пайсці, і ён праходзіць каля тваёй хаты, бачыць, што вы сядзіце за столом, і ён можа нібыта ўвайсці, і вы яго прымеце і накорміце. Скажем так, у мяне ёсць вялікія сумневы наконт таго, наколькі гэта шчыра, вось у большасці выпадкаў, але ўсё ж такі так. І вось з гэтай нагоды палякаў пытаюцца, каго б вы запрасілі з палітыкаў? І вы будзеце здзіўлены, але традыцыйна штогод найбольш папулярным адказам сярод палякаў з'яўляецца нікога. Вось, бо Прычым з моцным адрывам. Прычым з вельмі моцным адрывам, так, у пары дзесяткаў адсоткаў. Вось традыцыйна цягам года палітыкі здолеюць настолькі моцна ўвайсці палякам пад пазногці, што ўжо проста не хочацца іх бачыць. Вось. У гэтым годзе, дарэчы, я яшчэ не бачыў гэтага даследавання. Яно дакладна будзе, але проста верагодней за ўсё яшчэ бліжэй да вігіліі, чым вось нашыя сённяшнія здымкі. Але бачыў вулічную апытанку. Вось, журналісты выдання «Факт» пайшлі на базар у Варшаве, вось, і спыталіся наведвальнікаў базару, каго яны запрасілі. Вось, і прыкладна з 10 адказаў усе былі розныя. Вось, нехта Гжэкажа Браўна, бо адзіны, хто бароніць Польшчу, нехта там, што Туска здраецца, не, дакладна, немцы. Вось, Карля Наўроцкага, канешне ж, таксама. І там былі ўсе, і было таксама парачку адказаў, што ды пайшлі яны ўсе. Вось, карацей. Окей, каго б ты сам запрасіў? Нікога. Чаму? Я ўжо занадта паляк. Не, па шчырасці, вось ты мяне, дарэчы, ашарашыў гэтым пытаннем. Яго ў нас у сцэнары не было, вось, таму гэта экспромт абсалютна. Я б вельмі хацеў бы паразмаўляць з Карлем Наўроцкім ужывую. За вігілійным сталом? Нават за вігілійным сталом. Ось, мне было б цікава прашчупаць гэтага ў сэнсе палітычным гэтага чалавека. Помпкі не хацеў гэта памацаць мышцы? Веру на слова. Веру на слова. Я бачыў відосы, як ён трэнуецца ў мацоўні. Ось, але я паразмаўляў. А калі так, скажем так, больш ужо так па-сямейнаму і больш лайтова і больш апалітычна, я б неверагодна быў бы шчаслівы ось пасядзець пад кілішак віна з Йоаннай Сенышын. Слухай, цікава. Я думаў пра нейкую логіку, што ўсё ж такі вігілія гэта нешта такое спакойнае, сямейнае. Ну, зразумела, што можна пасварыцца праз палітыку, але таксама неяк па-сямейнаму. З Карлем Наўроцкім лепш не сварыцца. Ты бачыў? Я вось пра гэта і кажу. Я думаў ці пра Магдалену Беет, ці пра Рафала Часкоўскага. Мне падаецца, што ён такі камфортик, вось з якім можна было. Ён камфортик, але па шчырасці Рафал Часкоўскі для мяне ўжо не існуе. Не спойлеры, давай так. Ну, карацей, моя логіка была б такая. Яшчэ адзін маленькі спойлер на наступны выпуск. Дарэчы, напішыце, каго вы з польскіх палітыкаў запрасілі да сябе на вігіліі ці на Новы год, напрыклад. Сябры, гэта вельмі добрае пытанне. Калі ласка, мне будзе вельмі цікава. Калі ласка, напішыце там проста можете напісаць проста прозвішча. Вось, ці, а калі вы яшчэ дапішаце нейкі аргумент, вось, аб чым вы хацелі б з гэтай асобай паразмаўляць. Вось нам будзе проста неверагодна цікава пачытаць вашае меркаванне. Ну і што? Гэта быў святочны выпуск. Яшчэ раз вас са святамі. Спадзяемся, што вы сустракаеце з блізкімі людзьмі у добрым настроі, вам камфортна, ядзіце смачную ежу і настройваеце ўжо на адпачынак і на наступны год. Хай гэтыя некалькі дзён будуць для вас момантам такога сапраўднага душэўнага супакою. Ось, таму жадаем вас з Максам усяго найлепшага і да сустрэчы праз тыдзень.